Добрага ранку, самыя цудоўныя дзеці краіны. Усе гатовыя атрымліваць цудоўны настрой? Покажите, калі ласка, ваши ручки. Руки як руки, чистыя. Настя, ты лічыш, што зараз мы будем частавацца, і таму я попросила свои ручки показать? А хіба не так? Мы хочам усіх пачаставаць. Кася, Лесик, вы пачинаете меня блытать. Не будем мы тебе блытать, а расскажем усё як ёсць. Давайте хутчэй. Мы з Касей вырашылі пачаставаць усіх цудоўным настроем. Ух ты, здорово. А які на смак гэты настрой? А вось на гэта вы самі павінны адказаць. Тады трэба даставаць талерку і вялізную лыжку? Ні ў якім разе. Цудоўны ранішні настрой нельга пакласці на талерку. Мы ж попросили показать ручки. Таму што настрой мы будем ловіць. Быццам сняжынкі? Толькі вельмі хуткія сняжынкі. Усе гатовыя? Уявіце, што зараз у вашым пакоі пачне лятаць самы цудоўны настрой. А мы павінны будзем яго злавіць. Чым больш настрою захопім, тым лепш. Пачынаем! Ну як, атрымалася? А як у вас справы, сябры? Адкажыце, калі ласка, ваш настрой цяжкі ці лёгкі? У мяне ён вялізны, але я магу утрымаць яго ў руках. Насточка, глядзі, не выпусці. Трымайце, трымайце свой настрой. Цікава, а як ён у вас выглядае? Давайте описывать. Можна фантазировать колькі заўгодна. Могу я пачаць? Калі ласка, Лесик. Мой настрой вельмі падобны на паветраны шарык. Ён вясёлы, лёгкі, але ўтрымаць яго не вельмі проста. А мой настрой рознакаляровы. І ён быццам калабок коціцца вакол. Толькі паспявай за ім сачыць. А мой ранішні настрой падобны на воблака. Яго можна ўзбіць быццам падушку, можна падкінуць, а можна на ім пакатацца быццам на каруселі. А я зараз прапаную усім пракаціцца на мультыплікацыйнай каруселі. Ніхто не супраць. Толькі настрой далёка не адпускайце. Я разглядаю малюнак, і дзяўчынка на ім мне некага вельмі нагадвае. І мне здаецца, што мы сустракаліся. Дайце паглядзець. Дык гэта ж Вераніка Ізотава. Наша пастаянная глядачка. Веранічка намалявала свае канікулы і напісала вельмі каляровы ліст. А яшчэ Веранічка жыве ў вёсцы Еўлашы Івановскага раёна Брэсцкай вобласці. І вучыцца ў 3 класе. І яшчэ яна не прапускае ніводнага выпуску «Добрага ранка». Дзякуй, Веранічка! Дасылаем табе наш цудоўны настрой. Лови! Вельмі цудоўна расказала пра свае канікулы і Валерыя Чэкан. На канікулах Лера много чытала. І нават намалявала кніжку, якая ёй спадабалася. Гэту гісторыю ўсе дзеці любяць. Лерачка жыве ў горадзе Лідзі Гродзенскай вобласці. У першы дзень канікул Лера са сваім другім Б-класам адправілася на экскурсію па сваім родным горадзе. І столькі ўсяго яны даведаліся. Дзецям расказалі, як узніклі назвы вуліц, у гонар каго іх назвалі. А таксама за адзін дзень школьнікі паспелі наведаць курган, парк, царкву і самае знакамітае месца ў горадзе – Лідскі замак. А пасля экскурсіі усе набылі сувеніры на памяць. І тых гледачоў, хто яшчэ не быў у Лідскім замку, Валерыя запрашае яго наведаць. А давайте і мы усім добраранкам адправімся ў падарожжа па замках Беларусі. Цудоўная ідэя. Толькі я падрыхтую касцюм прынцэсы. Кася ў такім касцюме не вельмі зручна будзе хадзіць. Нічога. Затое я зразумею, як у старадаўнія часы адчувалі сябе прынцэсы ў велічных замках. Нагадаю, што аўтары самых цікавых лістоў і малюнкаў абавязкова атрымаюць ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікія падарункі. А зараз мы падарым усім нашым гледачам цікавы мультфільм.
Глядзіце, тут намалявана сапраўдная дзяўчынка восень. Як бы я хотела так прыгожа маляваць. Звярніся па дапамогу да сястрычак Дашы і Дзіяны Рылах з вёскі Вялікія Чучавічы Лунінецкага раёна Брэсцкай вобласці. Дзяўчынкі ўжо не першы раз адпраўляюць свае малюнкі на наш конкурс. Сястрычка Даша намалявала свае восеньскія канікулы і расказала, як цудоўна адпачывала ў санаторыі. А малодшая сястрычка Дзіяна намалявала сваю любімую пару года – зіму. І яшчэ зрабіла цудоўны малюнак – гарбуз-смайлік. Калі хто-небудзь зараз хмурыцца, уважліва паглядзіце на гэты малюнак, і вы не зможаце не усміхнуцца. Дзякуй, дзяўчынкі. А я хочу звярнуцца да ўсіх хлопчыкаў. Цікава, а што вы там задумалі? Да нічога, проста ад дзяўчынак вельмі многа лістоў і малюнкаў прыходзіць. А вось хлопчыкі чамусьці менш удзельнічаюць у нашых конкурсах. Калі ласка, выпраўляйцеся. А можа, хлопчыкі не вельмі уважліва глядзяць добраранак і не ведаюць адрас, па якім адпраўляць нам свае лісты? Давайте яшчэ раз яго нагадаем. Давайте. 220 114, город Минск, улица Макаёнка 9, программа «Добраранок». А хто умее карыстацца электроннай поштай, запішыце яе адрас добраранок.tv@gmail.com. Цяпер мы будзем чакаць больш цікавых лістоў. Мы нават пачнем трошкі раней прачынацца, каб паспець усю пошту перачытаць і на вашы лісты адказаць. І вядома, каб адправіць падарункі вам у адказ. Так што нашы актыўныя аўтары, і вы часцей правяраеце свае паштовыя скрыні. Магчыма, там чакае ліст ад Добраранка. Ой, зараз не трэба далёка адбегаць ад экранаў і хапацца за лукі і ручкі. Усе лісты і малюнкі пачынайце рабіць, калі вернецеся з заняткаў, паабедаеце і зробіце дамашнія заданні. Тады у вас будзе час абдумаць сюжэты сваіх лепшых малюнкаў. А зараз, калі ласка, не прапусціце наш яшчэ адзін ранішні мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, ніхто не забыўся, што зімовыя канікулы скончыліся. І сёння трэба ісці на заняткі. Цудоўна, мы сустрэемся з нашымі сябрамі, будзем расказваць цікавыя гісторыі, паказваць фатаграфіі. Толькі калі ласка, рабіце гэта не на уроках, а на перапынках. Таму што ў першы дзень пасля канікул можаце атрымаць дрэнныя адзнакі па паводзінах. А нашы гледачы такіх адзнак ніколі не атрымліваюць. Дарэчы, і вядучыя Добраранка таксама. Амаль што ўсе. Лесік, ты каго зараз маеш на ўвазе? Толькі цябе, Касечка. Ды я самая выхаваная з усіх дзяўчынак зайчанят. Раўняюся на Настачку. Дзякуй, Кася. І не забудзьцеся праверыць свае школьныя заплечнікі, ці ўсё на месцы. І добра нацягвайце зімовыя шапкі, завязвайце шалікі і не забывайцеся на рукавічкі. І памятайце, што наша наступная сустрэча адбудзецца заўтра зранку У нашым Добраранку! Не праспіце!